Анімацыйны ролик «Смак маёй краіны». Аднойчы адна маленькая дзяўчынка зусім не хацела есці. Яна доўга сядзела над талеркай супу, глядзела на яго, калупала ў ім лыжкай, уздыхала, але есць упарта не жадала. Да дзяўчынкі падышла маці і пачала ўгаворваць: «Дачушка, чаму ты зусім не датранулася да супу? З'еш, калі ласка». «Матуля, я не хачу есці гэты суп». «І чаму ім столькі бульбы? Навошта наогул яна патрэбна ў супе? І чаму беларусы ёй так ганарацца? У Беларусі яе першыя пачалі вырошчваць». І тут матуля пачала распавядаць дзяўчынцы, якую роль і чаму ў нашай краіне іграе бульба. Бульба. Апошнія 150 гадоў яна была пасля хлеба другім па важнасці прадуктам для нас, беларусаў. У ліхія гады ратавала ад голаду. Дзякуючы ёй мы вытрымалі войны, рэвалюцыю, калектывізацыю і паваенную разруху. Пачаў яе тут заводзіць тады яшчэ, як французы прыходзілі, у 812 годзе. Мужыкі навакольныя ўсё кпілі з яго, ды лаяліся, што бульбу іх садзіць прымушаў. А тады ж часта недароды здараліся адзін за адным. Мужыкі мерлі, як мухі. Ну то Герн Грос, хаця і суровы пан быў, але парадак любіў і моцна мужыка не караў. Гадоў, мусіць, з 5 адбіраў лепшае насенне і раздаваў кожнаму гаспадару. І нечакана сабралі добры ўраджай.